Прывітанне, мяне завуць Аксана Вечар, а гэта значыць, у эфіры Беларусь 3 нацыянальны хіт-парад. Мы не закраналі адну функцыю народных песень — выхаваўчую. А спрадвеку ў беларусаў песні мелі павучальны змест, і некаторымі з іх павучалі дзяцей. Паспрабуем з гэтым сёння разабрацца. Аднак спачатку назавем пяцёрку артыстаў, за якіх вы недастаткова галасавалі на гэтым тыдні. І першая адпраўляецца адпачываць Святлана Агарвал з кампазіцыяй «Ой, пасею маку». Ой, пасею маку над вадою, ой, зарастай маку лебядою. Няма ў мяне бацькі, ні мацеры, няма ў мяне брата, ні сястрыцы. Ой-ой-ой, бо ні з кім мне праўду гаварыці, бо ні з кім мне праўду гаварыці. А я маладая пасядзела, доля мяне горкая сустрэла. जिंदगी ये क्या तुमने किया है, क्यों इतना मुश्किल जीवन दिया है? मेरी खुशियाँ कहाँ गई है, बोलो मेरा दिल क्या कर रही है? Наступная песня мае хоць і жартоўны характар, але яна павучае юных казакоў паважліваму стаўленню да дзяўчат. Іван Зданюк, напэўна, ўсю гэтую навуку ведае, таму яму няма чаго рабіць у нашым музычным спаборніцтве. Ой, там каля лесу, ой, там каля бору, кліче казак дзеўку у нову камору. Не пойдзе казача з табой у камору, баіцца дзяўчына людзей нагавору. Ой, там каля лесу, ой, там каля бору, кліче казак дзеўку у нову камору. Ой, там каля лесу, ой, там каля бору, кліче казак дзеўку у нову камору. Не бойся, дзяўчына, не бойся нічога, казак маладзенькі не зробіць благога. А тая дзяўчына лягла да й заснула, казак насмяяўся, дзяўчына не чула. Ой, там каля лесу, ой, там каля бору, кліче казак дзеўку у нову камору. Ой, там каля лесу, ой, там каля бору, кліче казак дзеўку у нову камору. А вось дзяўчат часта павучалі з дапамогай песень пра каліну, бо яна сімвалізавала сабой дзявоцкую прыгажосць і чысціню. Але, на жаль, Наталья Орлова з трэкам «Ой, на горке каліна» пакідае наш вакальны марафон. Я каліну ламала, да ламала, мала. Я каліну маладзенькі ламала, ламала. Я пучочки вязала, вязала, вязала. Маладзенькі, прыгоженькі вязала, вязала, вязала. Маладзенькі вязала, прыгоженькі. беларусаў існавала павер'е: калі калышуць калыску, то нельга цераз яе перадаваць аніякай ежы, бо дзіця стане абжораю. А ў наступнай песні з дачкой богатыра, відаць, так і адбылося. Вы ж, сябры, не прагаласавалі за майго калегу Дмітрыя Карася. І з ім мы таксама развітваемся. А в богатира була одна дочка, ноги як волоки, очі як сороки, ой, само як сова. Батько її бив, ой, бив да вучив, прив'язав ниткою, бив соломинкою, ой, дай не навучив. Вона і за зла спатоньки лягла, устала раненько, умилась біленько, ой, дай поснідала. І з'їла вола, ще й був барана. 70 поросят, 4 бочки каші, ой, де не наїлася. У наступным трэку лірычная гераіня варажыла і выцягнула бубновага валета. Але, як кажуць, карты дзецям даваць нельга. Таму, відаць, і адной з самых юных удзельніц нашага хіт-парада Ангеліне Рафальскай мы вымушаны сказаць да пабачэння. Пойду до ворожки, пойду ворожить. Ті милый приедете, там будешь жить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ті милый приедете, там будешь жить. Ті милый приедете, ті милый приедете. Ох, выпал до мяне бубновый валет. Товарищ приехал, а милого нет. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Товарищ приехал, а милого нет. А милого нет. А милого нет. Чаму ж ты, миллионах, вчера не пришел? Я вышел на ганах, там дождик пошел. Чаму ж ты не пришел? Я вышел на ганах, дождик пошел. Дождик пошел. Дождик пошел. А манишь миллионок папашу свайго. Я вчора гуляла, дождю не было. Обманешь миллионок мамашу свою. Ты вчора проводил подружку мою. Палешукі казалі, што хата сям'ёй славіцца, мужам і жонкай правіцца. А якое ж месца ў доме займаюць дзеці, даведаемся з песень пяцёркі выканаўцаў, якія хочуць патрапіць у топ-10 нашага хіт-парада. І першай мы радыя вітаць Таню Коршук з кампазіцыяй «Ой, чорная ты чорна». Сустракаем. Ой, черная ты черна, чернявая цыганка, за что полюбила чернявого Иванка. Иванка полюбила за яго кары очи. Люблю стоять. Я з Іванка да паўночы. Іванка полюбила, Іванка да Іванка, високий да стройний, високий да стройний, і на бороді ямка. Маруся, ти Маруся, ти русу косу чешеш. Ти майго Івана любиш, ти майго Івана любиш, ти ще й на мені брешеш. У лесі два дубочки, обидва зелененькі. Ми такі паравани, ми такі паравани, обоє чернявенькі. У народзе існавала такая традыцыя запяваць кота. Калі дзіця не магло заснуць, то яму ў ногі клалі кота, і калі той зажмурваў вочы, то і дзіця засынала. Перакананая, што калыханкі развучвалі ў заслужаным калектыве «Сябрынка», якім кіруе Тацяна Трухан. Сёння ж яна выканае ў нашым хіт-парадзе песню «А ў садзе рэчанька». А у саде речанька, а у саде быстрая, там плавали два чаўночка і тры рыбалоўшчыка. Там плавали два чаўночка і тры рыбалоўшчыка. Адзін кажа дзеўчына, другі кажа дзіўчына, трэці кажа сэрца мае, а ці пойдзеш за мяне? Трэці кажа сэрца мае, а ці пойдзеш за мяне? Нашто мяне пытаеш, але хаты не маеш? Вазьму цябе у чужую, пакуль сваю збудую. Вазьму цябе у чужую, пакуль сваю збудую. Збуды мне хоць з лебяды, а ў чужую не вядзі, бо чужая такая, як свякроўка ліхая. Бо чужая такая, як свякроўка ліхая. Я збудую шарату, я ще сені припляту і поставлю край села. Живи, мила, весела. І поставлю край села. Живи, мила, весела. Калі дзіця крыўляецца ці перадражнівае кагосьці, то кажуць, што і вырасце крыўлякай. А калі б'ецца, то з яго вырасце такі лірычны герой, пра якога спяваюць Людміла Касянчук і Святлана Чудзілоўская. Галасуем, сябры, за кампазіцыю ў іх выкананні. Меня милый бил, чуть меня не убил. Резал неткой бил, соломинкой чуть меня не убил. Згадвалі пра каліну як вобраз дзяўчыны, а вось хлапцоў параўноўвалі з яварам і надзялялі якасцямі, якім павінен адпавядаць юнак. Згадваецца гэтае дрэва і ў наступным трэку. З ім дэбютуюць у нашай музычнай абойме Даніла Ус і Маргарыта Кляшова. Усе дадому, усе дадому, а я пайду да дзявок спаць. А я пайду да дзявок спаць. Усе дзеўкі на вячорках, адна мая не прыходзіла. Адна мая не прыходзіла. Ой, ці явар, ці не явар, ці яліна, не яліна, ці яліна, не яліна. Стаіць явар пры дарозе, там я буду яго ждаць. Там я буду яго ждаць. Ой, высока да стрункая, да такая, як мая міла. Да такая, як мая міла. Ой, ці явар, ці не явар, ці яліна, не яліна, ці яліна, не яліна. Ой, ці явар. Ой, ці явар. Ой, ці явар. Ой, ці явар, ці не явар, ці яліна, не яліна, ці яліна, не яліна. Дзяцей маладым на вяселлі зычаць звычайна родзічы і сябры, а найперш сват. Вопытным сватам можа лічыцца Тарыел Майсурадзе. Вось і песня ў тэму ў яго выкананні «Ехаў я у сваты». Давайте падтрымаем артыста галасамі. Ехаў я ў сваты, ехаў я ўночы, сядзіць сава на суку, вылупіўшы вочы, сядзіць сава на суку, вылупіўшы вочы. Як прыехаў у сяло, там старая хата, стара бабка, стары дзед і дачка гарбата. Стара бабка, стары дзед і дачка гарбата. Ехаў я ў сваты, ехаў я ўночы, сядзіць сава на суку, вылупіўшы вочы. Ехаў я ў сваты, ехаў я ўночы, сядзіць сава на суку, вылупіўшы вочы. Попросили до стола и сказали сесть. Наварили сало бульбы, сказали не есть. Наварили сало бульбы, сказали не есть. Послали постельку, сказали мне спать. Поляндвицы под полу, давай утекать. Поляндвицы под полу, давай утекать. Ехал я у сваты, ехал я у ночи. Сядет сова на суку, вылупивши вочи. Ехал я у сваты, ехал я у ночи. Сядет сова на суку, вылупивши вочи. Як дагнаў жа мяне дзед каля пералазу і агрэў качаргой аж чатыры разы, і агрэў качаргой аж чатыры разы. Каля плоту крапіву схаваўся, зачапіўся за гарбуз, начаваць застаўся, зачапіўся за гарбуз, начаваць застаўся. Ехаў я ў сваты, ехаў я ўночы, сядзіць сава на суку, вылупіўшы вочы. Чаму веды корцільщи, чаму веды гаміт, где зем ждарма буарцима, міх врияла твали, где зем ждарма буарцима, міх врияла твали. Сядзіць сава на суку, вылупіўшы вочы. Існавала такая прыкмета: калі дзіця спачатку вымавіць «тата», а не «мама», то наступным у сям'і народзіцца хлопчык, і наадварот. У нашым хіт-парадзе такія гендерныя прыкметы не працуюць, і наступныя месцы будуць размяркоўвацца толькі адпаведна вашаму галасаванню, сябры. Давайте знаёміцца з дзесяткай шчасліўчыкаў. І распачынае сёння наш хіт-парад Ганна Трубяцкая з кампазіцыяй «У даліне верба». 10-я пазіцыя. Верба, в долине верба, а под ей лужа. Ой-ой-ой. Нагневалася жена на мужа. Ой-ой-ой. Узяла пярыну, шэй кажучыну. Ой-ой-ой. Полезла спать и на конюшину. Ой-ой-ой. А муж за ёю, як за жоною. Ой-ой-ой. Куды ж ты лезешь, стары, за мною? Ой-ой-ой. А як на двары настала темень. Ой, ой, ой. Прыйшоў да яе той сосед мельнік. Ой-ой-ой. В долине верба, в долине верба. А меньша дочка корову гнала. Ой-ой-ой. Та й на веселье той поглядала. Ой-ой-ой. Ка батьку тое, да не сказала. Ой-ой-ой. Маті цукерок ёй накупляла. Ой-ой-ой. А дочка шельма цукерки з'ела. Ой-ой-ой. І батьку всё про маті сказала. Ой-ой-ой. Ой, знаєш, тату, тату, татусю. Ой-ой-ой. Целовал мельник нашу матусю. Ой-ой-ой. В долине верба, oh no, yeah. В долине верба, в долине верба, в долине верба. Калі дзіця не бярэ гасцінцы і не гуляе ў цацкі, то казалі, што яго хтосьці сурочыў або напала хвароба. Мы ж ведаем, што гасцінцам яшчэ называецца шырокая дарога, па якой прыязджалі гандляры. Вось і думайце, што дало назву гурту «Беларускі гасцінец», які сёння на дзевятай прыступцы. Через поле широкое протягнена нитка, чом до мяне не приходил, ножка была витка, чом до мяне не приходил, ножка была витка. Чом до мяне не приходил, калі ж я чакала, можа, стаяў пад вакенцам, а я давно спала. Можа, стаяў пад вакенцам, а я давно спала. Чакай да ранку. Падзеннем тыдня можна назваць восьмы радок Уладзіміра Аўчука, мінус 5 пазіцый. І нешта расслабілася яго група падтрымкі. Варта актывізавацца, сябры, і галасаваць часцей за кампазіцыю «Пад'язджаем мы да сяла». Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весело, заиграй, дудочка, весело, как наше село весело жило, как наше село весело жило, как наш каравай смачный был, как наш каравай смачный был, как наш карагон добрым был. Эх! Каб наш каравод добрым быў, каб наш малады весел быў, каб наш малады весел стаў, бо да сябе дзейманьку ён взяў. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весело, заиграй, дудочка, весело, каб наше село весело жило. Ходи, ходи, девонька, до мяне, ой, да будешь жонкою для мяне. Ходи, ходи, девонька, до мяне, ой, да будешь жонкою для мяне. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весело, заиграй, дудочка, весело, как наше село весело жило. Нашы продкі казалі, што калыску павінен зрабіць менавіта бацька. Тады дзіця будзе яго шанаваць. Не ўпэўненая, што гэтую беларускую традыцыю ведае спявак Шыр, але ў яго цудоўныя дзеці, якія, спадзяюся, падтрымаюць тату сваімі галасамі. А сёння ён сёмы. Ой, ты груша моя, раскудравая, ты весною узышла, летом выросла. Ты весною узышла, летом выросла. На крутой бережок похилилася, на крутой бережок похилилася. Там сидела удава поздно с вечера. Там сидела удава поздно с вечера, зажигала свечу с воска с белого, дожидала яна своего мила. Ой, ты, груша моя, раскудравая, ты весною узышла, летом выросла. Ты весною узышла, летом выросла. Як кажуць спартсмены, стабільнасць — прыкмета майстэрства. Тое можна сказаць пра Дмітрыя Качароўскага, які другі тыдзень запар на шостым месцы. Добры вынік, але хацелася б лепей. Слухаем песню «А у пана Олега». А у пана Олега умная жена, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал Нашы продкі казалі, што першую работу трэба даць дзіцяці ў той дзень, калі яно нарадзілася. Тады яно будзе мець вялікую ахвоту да любой справы. Вось Настасья Рачыцкая, Александр Плацінум маюць такую ахвоту да спеваў. Падтрымаем і мы іх запал. Сёння гэты дуэт пяты. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, рай, рай. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, ріду, рай. Там посеял Саша гречку, ой, ай, ай. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, ріду, рай. Там посеял Саша гречку, ой, ай, ай. А ні гречки, ні полови, ріда, ріду, рай, рай. А ні гречки, ні полови, ріда, ріду, ріду, рай. В Катерини чорні борови, ой, ай, ай. А ні гречки, ні полови, ріда, ріду, ріду, рай. В Катерини чорні борови, ой, ай, ай. Ридурай, ридурай, риду, риду, ридурай. Ридурай, риду, ридурай, риду, ридурай, рай. Як я їхав, то ти спала, ріда, ріду, рай, рай, рай. Як я свиснув, то ти встала, ой-яй-яй. Ой, там Саша валы пасе, Катерина воду нясе, ой-яй-яй. Саша темный, як чорнява, вельми добра буде пара, вельми добра буде пара, ой-яй-яй. Саша темный, як чорнява, вельми добра буде пара, вельми добра буде пара, ой-яй-яй, ой-яй-яй. Мы казалі пра падзенне тыдня, а ўзлётам можна назваць чацвёртае месца Валянціны Альшанскай. Яна падымаецца на яго сёмае прыступкі. Не так, кабы шмат, але відавочна песню «Каля рэчанькі два дубочкі» вы упадабалі і будзеце за яе галасаваць далей. Каля рэчанькі два дубочкі, каля рэчанькі два дубочкі. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Яны стояли, говорили, яны стояли, говорили. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Першы кажа, я люблю, першы кажа, я люблю. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Другі кажа, я возьму, другі кажа, я возьму. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Третій каже, жить буду, третій каже, жить буду. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Каля рэчанькі два дубочкі, каля рэчанькі два дубочкі. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Калі дзіця гуляе з цацкамі, то трэба перад ім пакласці розныя рэчы. Кажуць, за што ўхопіцца, да тае справы і здольнасці будзе мець. Відаць, перад Святланай Шыманскай у дзяцінстве паклалі мікрафон, таму яна і спявае ўсё жыццё. Гэта прыносіць ёй розныя ўзнагароды, як сёння бронзавы медаль нашага хіт-парада. Трэцяе месца. Вой, не рубайце ў полі таполі, вой, не аддавайце мяне па няволі. Узялі, зрубалі ў полі таполі, аддалі мяне далей па няволі. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Мой милый где, мой милый где, мой милый где? Ой, не рубайте зеленые ветки, ой, не отдавайте мяне малолетки. Узяли, зрубали зеленую ветку, отдали замуж мяне малолетку. Ой, не рубайте зеленого дуба, ой, не отдавайте мяне за нелюба. Узяли, зрубали зеленого дуба, отдали замуж мяне за нелюба. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Сяду я на лодочку, удару по воде, наверное, мой милый приедет до мяне. Мой милый приехал, подарочек привез, колечко золотое, букетик из роз. Колечко распаялось, букетик завял, наверное, мой милый любить перестал. Стану я ля рэчанькі, клікну по воде, поможи мне, мамочка, у моей беде. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. І вось здарылася нарэшце тое, чаго б не хацела Алена Шэўчык і яе прыхільнікі. Яна згубіла першае месца, на якім трымалася рэкордную колькасць тыдняў. Ну, нічога, другая пазіцыя таксама добры вынік. Суцяшаемся і слухаем трэк «Ой, дзеўкі» у яе выкананні. Ой, девки, девки, не теряйте силки. Ой, рано, рано, не теряйте силки. Бо не ж апярэдзіў Алену Шэўчык. Давайте патрымаем інтрыгу яшчэ крыху і паўторым пакуль, як размеркаваліся месцы з 10 па другое на гэтым тыдні. Узяла пярыну, шэйка жанчыну. Десятое, Ганна Трубяцкая. Полезла спать и на конюшину, а муж за ёю, як за жоною. Куды ж ты лезешь, стары, за мною? Через поле широко, На девятай прыступцы гурт «Беларускі гасцінец». Нитка, чом да мяне не прыходзіў, ночка была вітка, чом да мяне не прыходзіў, ночка была вітка. Пад'язджаем мы да сяла, зайграй, дудачка, весела, Уладзімір Аўчук, восьмы. Весяло, каб наша сяло весела жыло, каб наша сяло весела жыло, каб наш каравай смачны быў, каб наш каравай смачны быў, каб наш карагод добрым быў. Ой, ты груша Спявак Шыр на сёмай пазіцыі. кудравая, ты вясною узышла, летом выросла. Ты вясною узышла, летом выросла. Она Олега умная жена, Шосты, Дмітрый Качароўскі. Умную жену, Бог яму дал умную жену. Загубила яна до три города, Бог яму дал умную жену, Бог яму дал умную жену. Ой, на горцы, на пясочку, Ріда. Настасья Рачыцкая і Аляксандр Плацінум на пятай прыступцы. Рида, риду, риду, рай, там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. Ой, на горцы, на песочку, рида, риду, риду, рай, там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. Каля рэчанькі два дубочкі, На чацвёртым радку Валянціна Альшанская. Бочки. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудоечка, чудо, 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 чо. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Ой, не рубайте у поле, Святлана Шыманская, трэцяя. Не отдавайте мяне па няволі. Узялі, зрубалі ў полі таполі, аддалі мяне далей па няволі. Ой, девки, девки, На другім месцы Алена Шэўчык. Силки. Ой, рано, рано, не теряйте силки. Калі працавалі ў полі, то глядзелі, каб дарогу сейбіту не перабегла дзіця, бо тады жыта не ўродзіць. А вось спявачцы Кейсі, відаць, ніхто дарогу не перабег, бо яна сёння на самым высокім месцы. Віншуем з добрым вынікам, а яе прыхільнікам раем не расслабляцца і актыўна галасаваць за трэк «У чыстым полі». В чистым поле буйный ветер подавает, буйный ветер подавает, широкую дороженьку замятает, дороженьку замятает. За слезою ты дорожку не укоротишь, за слезою полную речку не наполнишь, а наполнить полную речку дробный дождик, а укоротить мне дорожку темная ночка. В чистым поле темная ножка, молоденька, дробный дождик. Подошла до родной мамки под воротца, родной мамки под воротца. Нагадаю, што прагаласаваць за кампазіцыі можна на сайце тэлеканала Беларусь 3. Гэткім чынам многія аўтэнтычныя песні ў сучаснай апрацоўцы прыдаюцца для навучання і дзецям, і дарослым. Працягнем дзяліцца народнай мудрасцю праз тыдзень. Да пабачэння.